Добрый дзень, паважаныя радыёслухачы. У эфіры радыёпраграма «Навагрудскія навіны» і бліжэйшыя 20 хвілін актуальную інфармацыю раскажу я, Вікторыя Крывапуст. Распачынаем чацвер з навін. У прэс-службе Мінтраса паведамілі, што ў Беларусі па выніках першага паўгоддзя адрамантавана больш за 830 кіламетраў рэспубліканскіх аўтадарог. Работы вядуцца на тэрыторыі ўсіх рэгіёнаў. У прыватнасці, у Мінскай вобласці абноўлена дарожнае пакрыццё участкаў аўтамабільных дарог Р-28 Мінск, Маладзечна-Нарач, транспартная развязка Р-40 Бараўляны-Лагойск. У Брэскай вобласці асноўныя намаганні былі накіраваны на ўчасткі М1 Е30 Брэст-Казловічы, Мінск, мяжа Расійскай Федэрацыі, Рэдзькі, М1 П5 пад'езд да Брэсту ад аўтадарогі М1 Е30, Р104 Жабінка-Кобрын. У Гродзенскай вобласці на М6 П6 пад'езд, Р44 Гродна-Ваўкавыск і Вацэвічы, Р64 Стоўбцы Мір, Р108 Баранавічы, Моўчаць, Дзятлава. Усяго ў 2026 годзе ў рэспубліцы плануецца абнавіць больш 1700 кіламетраў рэспубліканскіх дарог. Гродзенская вобласць накіруе спецыялістаў ва Узбекістан для кансультацый па горадзе Атамшчыкаў. Аб гэтым паведаміў старшыня Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта Юрый Караеў на 3-м форуме рэгіёнаў Беларусі і Узбекістана, перадае Белта. Старшыня аблвыканкама падкрэсліў, што 3-й форум рэгіёнаў Беларусі і Узбекістана – гэта унікальная пляцоўка для адкрытага дыялога. Магчымасць не толькі абмеркаваць механізмы двухбаковага супрацоўніцтва ў розных сферах, але і вызначыць далейшы вектар, па якім будуць рухацца рэгіёны. Ён звярнуў увагу, што першая атамная электрастанцыя ў Беларусі пабудавана ў Гродзенскай вобласці. У гэтым годзе пачата будаўніцтва першай АЭС ва Узбекістане. Ужо падпісана распараджэнне адправіць 2 спецыялістаў ва Узбекістан, якія будуць дапамагаць і кансультаваць у горадзе Атамшчыкаў. Гродзенская вобласць імкнецца ў поўнай меры задзейнічаць існуючы патэнцыял і канкурэнтныя перавагі перш за ўсё ў эканамічнай сферы. Адным з напрамкаў Юрый Караеў абазначыў інвестыцыйнае супрацоўніцтва. Інвестыцыйная палітыка Беларусі і Узбекістана будуецца на падобных прынцыпах роўнасці перад законам і гарантыі ажыццяўлення інвестыцый. Старшыня Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта дадаў, што ў вобласці гатовы прыцягваць замежныя інвестыцыі ў эканоміку рэгіёну, рэалізоўваць сумесныя праекты, ствараць сумесную вытворчасць, выкарыстоўваючы для гэтага магчымасці СЭС Гродна-Інвест і індустрыяльнага парку Гродна-Інвест. Прэферэнцыі на гатовую інжынерную інфраструктуру ёсць. 11 электронных кірмашоў вакансій правядуць у рэгіёне ў ліпені. 10 ліпеня свае вакансіі прадставяць прадпрыемствы Гродзенскага раёна, 15 ліпеня Ваўкавыскага, 16 ліпеня Навагрудскага і Карэлічскага раёнаў. 21 ліпеня электронны кірмаш вакансій адбудзецца ў Іўеўскім раёне, 22 у Зельвінскім раёне, 23 у Слонімскім і Шчучынскім раёнах. А вось 24 ліпеня свае вакансіі прадставяць арганізацыі Астравецкага і Ашмянскага раёнаў і горад Гродна. 11 ліпеня з 9 до 12 гадзін пройдзе прамая тэлефонная лінія з кіраўніком спраў Навагрудскага раённага выканаўчага камітэта Латушкам Віталіем Івановичам па тэлефоне 39303. 15 ліпеня намеснік старшыні Навагрудскага раённага выканаўчага камітэта Скобля Вольга Фёдораўна будзе праводзіць прыём грамадзян і юрыдычных асоб з 15 до 20 гадзін у райвыканкаме, вуліца Міцкевіча, 11, кабінет 56. Увага! Прыём ажыццяўляецца па папярэднім запісе. Пры часовай адсутнасці ў дзень асабістага прыёму кіраўніка асабісты прыём праводзіць асоба, якая выконвае яго абавязкі. Запіс на прыём па тэлефоне 8 015 97 4 26 39. 7 і 8 ліпеня адбыліся тэматычныя мерапрыемствы да дня вызвалення Навагрудка ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Патрыятычная эстафета ў імя памяці і міру, прысвечаная знамянальнай даце, аб'яднала прадстаўнікоў улады, духавенства, працоўных калектываў, грамадскіх арганізацый, прыхажан цэркваў Навагрудскай акругі і жыхароў Навагрудчыны для малітвы.
У кафедральным саборы свяціцеля Мікалая Цудатворца ў Навагрудку быў дадзены старт эстафеце. Адсюль калона на чале са старшынёй Навагрудскага раённага савета дэпутатаў Святланай Каралько, намеснікам старшыні райвыканкама Людмілай Мароз, благачынным Навагрудскай царкоўнай акругі пратэірэем Анатоліем Герасімуком адправілася ў шлях, каб ушанаваць памяць воінаў-вызваліцеляў і унесці малітву. Калону сустракалі ў храме святога Міхаіла Арханёла у аграгарадку Уселюб. Да ўдзельнікаў звярнуўся пратэірэй Анатолий Герасимук, благочинный церкваў Навагрудской округи. Наверное, все мы понимаем, что мир очень важен, как в душе, как в доме нашем, так и в нашем общем доме нашей Республики Беларусь. И вот скажу и прихожанам Селевского храма о том, что сегодня мы совершаем такую соборную молитву, духовенство и власть. Совершаем молитву о мире в стране нашей. Калектыў завода газавай апаратуры таксама далучыўся да патрыятычнага мерапрыемства. 8 июля 1944 года наша малая родина, наша новогрудская любимая земля была освобождена от коричневой чумы немецко-фашистских захватчиков. Сегодня, посещая православные храмы Новогрудского района, мы молимся и просим у Бога сохранить нам мирное небо над нашей любимой синеокой Беларусью. У сценах царквы святого прарока Іллі успаміналі трагічныя і гераічныя старонкі гісторыі вызвалення Навагрудчыны, аб мужнасці воінаў-вызваліцеляў і аб вялікай цане, якую прыйшлося заплаціць за мір народнай зямлі. Удзельнікі эстафеты ўзнеслі малітвы за ўсіх, хто аддаў сваё жыццё дзеля будучага пакалення і за светлую будучыню нашай краіны. Разом с дочками приняли удел Алена Смурага и Бажена Полякова. И я считаю, очень важно принимать участие в таких мероприятиях, дабы сохранить мир, тот, который у нас есть. И молиться, вот сегодня нас очень много собралось, и мы молимся о сохранении мира. Я считаю, что это событие очень важное. В этот момент проявляется гордость за свою страну. Вообще, скажем, страна, она начинается с самого малого, с семьи. И то, что мы сегодня собрались с семьей, это говорит уже о многом. Мир, любовь, оно все идет из семьи. Поэтому если мы сохраним любовь, дружбу, взаимопонимание, помощь в семье, каждый в семье, значит, это перейдет и в государство, там, где мы живем. Давай ручку. Мне, как маме, очень важно, чтобы мой ребенок изучал, знал и ценил историю родной земли. И сегодня мы вместе принимаем участие в автопробеге в память о тех, кто подарил нам мирное небо над головой. Эстафета працягнулася ў аграгарадку Шчорсы, у царкве святога велікамучаніка Дмітрыя Салунскага і ў аграгарадку Нягневічы, царкве казанскай іконы Божай Маці. Ля воінскіх пахаванняў удзельнікі ўшанавалі памяць загінуўшых хвілінай маўчання і ўсклалі кветкі. Адзінства людзей розных прафесій і ўзростаў, аб'яднаных агульнай мэтай, яшчэ раз даказала, што подзвіг савецкіх салдат назаўжды застанецца ў сэрцах удзячных нашчадкаў. В наше время очень важно духовное, нравственное воспитание молодежи. Также хочется отметить, что от нашего поколения зависит мир и процветание нашего государства. Хочу пожелать каждому мира, благоденствия, пусть будет мирное небо над головой. Заключным акордам эстафеты стала вяртанне ў Навагрудак да царквы святых верных князёў Барыса і Глеба. Усіх прысутных падзякавалі за ўдзел у памятным мерапрыемстве. Эстафета ў імя памяці і свету – гэта не проста даніна традыцыі, а важны пасыл цяперашняму і будучым пакаленням аб тым, якім коштам дасталася свабода. А вось 8 ліпеня ў скверы адбыўся ўрачысты мітынг. Звяртаючыся да ўдзельнікаў мерапрыемства, старшыня Навагрудскага раённага савета дэпутатаў Святлана Каралько адзначыла асаблівую значнасць гэтай даты. Наша Новогрудская земля за свою многовековую историю видела немало переломных моментов. Но дата 8 июля 1944 года занимает в летописи края особое священное место. Это день, когда после 3 долгих, изнурительных лет фашистского гнета Новогрудок вновь обрел свободу и право на жизнь. Ровно 82 года назад над нашими замковыми холмами рассеялся дым войны, уступив место долгожданному миру. И сегодня мы стоим здесь, чтобы вспомнить каждого, кто отдал жизнь за то, чтобы этот мир стал возможен.
Мы никогда не забудем, какой страшной ценой была оплачена эта победа. Каждый метр новогрудской земли пропитан кровью ее защитников и мирных жителей. Мы помним сожженные деревни, разрушенный город, тысячи оборванных жизней. Но Новогрудчина не покорилась врагу. Наш край стал землей беспримерного партизанского сопротивления и мужества. Эта героическая хроника накладывает на нас, современников, огромную ответственность за сохранение священной исторической правды. Завяршыўся мітынг цырымоніі ўскладання кветак і вянкоў да магілы невядомага салдата. Пунцовыя гваздзікі і ружы на граніце сталі сімвалам таго, што подзвіг вызваліцеляў назаўжды застанецца ў сэрцы кожнага пакалення жыхароў Навагрудчыны. Стартавала прыёмная камісія ва ўстановах прафесійна-тэхнічнай адукацыі. Першым на Навагрудчыне прыняў абітурыентаў дзяржаўны каледж. Тут зацікаўлены, каб імкненне моладзі было накіравана ў бок рабочых прафесій, бо кваліфікацыйныя рабочыя з'яўляюцца фундаментам любой паспяховай эканомікі. Вызначыўся з выбарам Мікіта Мацееўскі. Я учился в средней школе номер 5. У меня вышел средний балл 6,3. Я решил попробовать пойти в наш колледж в городе. Я выбрал профессию тракториста-машиниста, потому что я считаю, что она довольно хорошая, перспективная. После обучения у меня будет отработка, скорее всего, в сельском хозяйстве. После окончания учебы здесь я думаю, что пойду на высшее заведение. Думаю, учиться здесь будет интересно, я не один, у меня очень много одноклассников сюда идут учиться. Атрыманне запатрабаванай спецыяльнасці – гэта не проста дыплом, гэта білет у свет, дзе моладзь чакае рэальная магчымасць самарэалізацыі і дастойнай аплаты працы. З выбарам прафесіі сыну дапамагаюць бацькі альшэўскія. Сям'я прыехала разам. Мы приехали из Топцовского района выбрать профессию для сына. Выбирали из заведений, но сыну понравилось сюда, и выбираем профессию тракторист-машинист. Надеемся, что сыну очень понравится здесь учиться, так как ему очень нравится техника. И надеемся, что в будущем все получится. Прыём дакументаў на ўзровень прафесійна-тэхнічнай адукацыі ажыццяўляецца да 23 жніўня, расказвае дырэктар установы адукацыі Эльвіра Сарока. Мы уже стартовали неплохо, у нас уже 50% человек набрано. Радует, что дети приходят, идут. Но сам ажиотаж – это всегда август месяц, и тогда вот начинаются больше переживаний, поступил, не поступил, проходит, не проходит. Сейчас пока баллы разные, будем говорить, от 4 и до есть 7,2 балла. Поэтому у ребят такой большой коридор. Но ждем августа, ждем результатов. Ребята в основном выбирают профессию очень хорошо, трактористов и дорожные рабочие, крановщик. Это радует, потому что, кажется, специальность, которая в сельском хозяйстве, может быть, мало нужны, они сейчас, наоборот, востребованы у ребят. Значит, мы правильно проводим профориентационную работу, и действительно видят ребята труд, который действительно хорошо оплачивается в сельском хозяйстве, если работают. Прыёмная камісія працуе штодзень з 9 до 18 гадзін без абеду, акрамя нядзелі. На аснове агульнай базавай адукацыі ў коледжы можна атрымаць адукацыю адразу па некалькі прафесіях і цалкам бясплатна. Электразваршчык ручной зваркі, электразваршчык на аўтаматычных і паўаўтаматычных машынах, кіроўца аўтамабіля катэгорыі С, кухар, афіцыянт, трактарыст-машыніст катэгорыі С, Д, В, слесар па рамонце сельскагаспадарчых машын і абсталявання, кіроўца аўтамабіля катэгорыі С, дарожны працоўны, кіроўца аўтамабіля катэгорыі С, машыніст крана аўтамабільнага. Конкурсны адбор ажыццяўляецца на аснове сярэдняга бала дакумента аб адукацыі. Другі год у каледжы вучыцца Уладзіслаў, сам родам з Мінска. Хотел поступить в другое учреждение Новогрудка, но не хватило балла, поэтому поступил сюда. Я выбрал специальность дорожного рабочего, крановщика и водителя категории С.
Хочу сказать, что здесь учиться очень классно, потому что педагогический состав очень отлично объясняет всякие темы, очень легко преподает предмет. Здесь иногородним дает общежитие. Условия общежития очень хорошие. Также дают питание. Одноразовые это обеды, а если это общежитские, то могут также за дополнительную плату выдавать завтраки и ужины. Во время прохождения обучения по специальности дорожного рабочего, крановщика, могут направить в такие учреждения, например, в ДЭО или в ДРСУ, на получение практического опыта. По завершению обучения вы получаете 100% гарантированное место на работе. На раніцу 8 ліпеня ў каледж пададзена 46 заяў. Больш падрабязная інфармацыя, а таксама актуальныя звесткі аб колькасці пададзеных заяў вы можаце даведацца па тэлефоне 454 79 ці на сайце установы. Шэраг пераваг дае мэтавае навучанне для моладзі паступлення па асобным конкурсе, што дазваляе на больш выгадных умовах канкурыраваць з іншымі абітурыентамі. Для работадаўцаў магчымасць адабраць матываваных і зацікаўленых спецыялістаў. На связи старший инспектор сектора пропаганды и взаимодействия с общественностью райотдела МЧС Наталья Фастенкова. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели! Впереди выходные дни, и если позволит погода, многие отправятся отдохнуть на природу. Чтобы отдых остался лишь в приятных воспоминаниях, напомним некоторые правила безопасности. Итак, если вы решили разжечь костер в лесу, необходимо окопать место. Разжигать лучше в безветренную погоду и ни в коем случае не оставлять огонь без присмотра. Держите рядом лопату, ведро с водой или же автомобильный огнетушитель. Когда пикник закончится, не забудьте потушить костер, для надежности можно засыпать его песком. Если вы решили пожарить шашлык во дворе, напоминаем, что мангалы и аналогичные устройства для приготовления еды на открытом огне следует располагать на безопасном расстоянии от строений. В случае пожара звоните спасателям по номерам 101 или 112, а самую актуальную информацию читайте на нашем сайте grodno.mчs.gov.by. Берегите себя и тех, кто живет с вами рядом. Трудоустройство подростков. Собрали все, что нужно знать в одной памятке. В каком возрасте можно начинать работать? Ответ – с 14 лет. Но трудовой договор может быть заключен для выполнения легкого труда, который не вредит здоровью и не мешает учебе. Обязательно требуется письменное согласие одного из родителей, усыновителя или попечителя. С 16 лет согласия не нужно. Какова продолжительность рабочего времени? Во время каникул 14-16 лет до 4 часов 36 минут, с 16 до 18 лет до 7 часов. Во время учебного года в свободное от учебы время с 14 до 16 лет до 2 часов 18 минут, с 16 до 18 лет до 3 часов 30 минут. Как оплачивается труд? Подросткам платят в таком же размере, как взрослым за такую же работу, несмотря на сокращенный день. Размер начисленной заработной платы за полностью отработанный месяц не должен быть меньше минимальной заработной платы. На сегодняшний день это 858 белорусских рублей. Что запрещено подросткам до 18 лет? Тяжелые, вредные, опасные работы, включая подземные. Ночные смены с 22 до 6 утра. Сверхурочная работа. Работа в выходные. Государственные праздники и праздничные дни. Список запрещенных работ утвержден Министерством труда и социальной защиты. Постановление номер 12 от 7 февраля 2025 года. Какие документы нужны для работы в свободное от учебы время? Направление от службы занятости, паспорт или иное удостоверение личности. Справка из учреждения образования, подтверждающая обучение. Медсправка. Письменное согласие родителя для 14-16-летних. Трудовая книжка, если есть. Заявление о приеме на работу. Трудовая книжка обязательно. Наниматель, кроме физлица, должен завести трудовую книжку, если работа длится свыше 5 дней. Куда обратиться за помощью в трудоустройстве? Служба занятости по месту жительства, либо учреждение образования, школа, колледж, вуз. Помогут с этим вопросом и в Белорусском республиканском союзе молодежи. Где искать вакансии для подростков? На портале gsz.gov.by в разделе «Временная занятость».
І гэта ўсе навіны на сёння. З вами была Вікторыя Крывапуст. Сустрэнемся ў панядзелак.